Меня зовут Курт Вулхайзер. Я выкладчик кафедры славянских и усходних мов Бостонского колледжа, что находится у города Бостон, у США. Я занимаюсь проблемами социолингвистики у приватности у Беларуси, в Украине и у России. Вот это головний ареал, який мене цікавить. Але у першу чергу я вивчаю мовну ситуацію у Білорусі вже давно, з початку 90-х років. Так що я назираю зміни, які відбулися ці не відбулися за цей час. У Америці у 90-ті роки, у 80-ті, 90-ті роки, коли я вчився у аспірантурі, амаль ніхто не займався соціолінгвістикою, значить, взаємодіяння мови і громадства. Ось. І тому вельми складно це було. І, значить, амаль не було курсів менавіта на ці теми на нашій кафедрі, на славянській кафедрі. Я вчився у аспірантурі у Індіанському університеті. Але просто у той час, це роки перебудови, ось відбувалися доволі значні зміни, так, якраз у мовному плані, ось в Україні і у Білорусі. Ось, і я сочив за цими новинами, і просто мені вельми шкода було, що на наших занятках нічого не говорили про те, що відбувається зараз у цих країнах. Замість цього ми вивчали історичне розвиття усходньославянських мов, і, звичайно, робили натиск на російську мову. Ось, таким чином я зацікавився ось цими мовами, про які вельми мало говорили у нас ось на курсах по славянській лінгвістиці. Середній американець навіть з тяжкістю собі уявляє, де знаходяться різні наші штати. Так що ось з географією у нас біда. Ось, є і інші проблеми, але може нечто не о чим усе з цього починається. Не виїжджаю за межу у першу чергу. Це не як Європа, де тут шмат різних країн, не такі буйні, так, і різні мови, різні культури. Значить, для європейців це натуральний стан речей, а для американців доволі велика країна. Правда, є Мексика, так, і є так, але у основному, покольки вельми шмат мігрантів з цих країн, многим здається, що не варто навіть туди їздити, коли там так дренно, що усі хочуть до нас. А ось Канада, так, вони як американці, тільки там у Квебеку по-французьку говорять, хоча многі американці навіть про це не відають. Якраз я почав цей проєкт 6 років назад. У 2013 році я отримав грант, щоб приїхати в Україну і в Білорусь. Ось це паралельне дослідження мовних автобіографій, соціальної ідентичності і мовного узусу так званих нових україномовних і нових білоруськомовних. Нові україномовні, ці нові білоруськомовні – це ті, і мене цікавить менавіта
молодшее поколение, ну, с 18 годов до 28 годов, ну, так званое поколение незалежности, можно сказать. Ось. І мене цікавить, ось яким чином рускомовні молодіни ось вирішили перейти на національну мову як основну мову, зносину, ну, со своїми сябрами у різних там колах. Ось. Бо ця з'ява зустрічається і в Україні, і там ось мене особливо цікавить ситуація у тих городах, де більшість розмовляє по-русски. Ну, значиться, у Харкові, у Одесі, у Дніпрі, і у Києві, хоча там криху інша ситуація, можна сказати, що Київ вже робиться двохмовним городом. Але ось що підштовхує ось цих молодих людей до зміни мови? Бо ми не так часто сутикаємося з такою з'явою, хоча є вельми цікаві приклади у Західній Європі. І увогуле мене нахнили дослідження заходньоєвропейських дослідників, які вивчають мови, ну, регіональні мови Європи, наприклад, ну, і ірландська мова, шотландська гельська мова, так звана шотландська мова або скотс у Шотландії, ще у Іспанії, ну, каталонська мова, це криху інша ситуація, але є ще і баскська мова, і галісійська мова у автономії Галісія на північно-заході. Ось. І вельми шмат інших прикладів. І, ну, у некоторих випадках це доволі великі суполності людей. Наприклад, тепер у баскської мови каля 900 тисяч носьбитів, ну, амаль мільйон. Але що цікаво, амаль полова – це якраз ну, так звані нові баскомовні, які, дякуючи вивченню мови у школі, добре володіють баскською мовою і користуються її у щоденному житті. Ось, і така з'ява зустрічається і у Галісії, у Іспанії так само. У Каталонії там криху інша ситуація, оскільки каталонці ніколи не відмовлялися від своєї мови, просто вельми шмат мігрантів приїжджає у Каталонію, але тепер шмат з їх вивчають каталонську мову і розмовляють на ній. Так що це криху інша ситуація, але ну, це так само, можна сказати, новые каталономовные. Так что, значит, несколько годов назад у Єврозв'язі, навіть дякуючи гранту від ЄС, створили ну, таку суполку по вивченню мовної практики нових носьбитів цих регіональних мов. Так що я сачу за дослідженням цієї суполки. Ну, є вельми шмат цікавих подобенств, ну, коли порівняти нових україномовних і нових білоруськомовних. По-перше, это, ну, что это, конечно, складанный процесс, и далеко не все приймають ось рішення цих молодих людей перейти на національну мову. Але ось вони ну, стараються створити
асяроддзе вакол сябе, ну, якое размаўляю па-украінску альбо па-беларуску. І што тычыцца сацыяльнай ідэнтычнасці гэтых людзей, это можна сказаць, у нечым эліта краіны, вельмі адукаваныя, вельмі цікавыя маладыя людзі. І, канешне, ім неабыякава пра лёс мовы сваёй краіны. Але, далёка, канешне, ёсць такі стэрэатып, што это ўсе змагары нейкія, але, нават 6 гадоў назад гэта не было, амаль не было сярод маіх рэспандэнтаў. Былі розныя матывацыі, але большасць не прымалі актыўны ўдзел у розных там апазіцыйных акцыях. Цікава, што яшчэ цікава, што у новых украінамоўных і новых беларускамоўных крыху рознае стаўленне да рэформавых версій арфаграфіі літаратурных моў, бо якраз і у выпадку украінскай мовы, у выпадку беларускай у 1933 годзе правялі гэтую рэформу, мэтай якой было збліжэнне да расійскай мовы. У выпадку украінскай мовы там у пачатку 90-х гадоў крыху элементаў якраз этой дарэформавай арфаграфіі увялі у афіцыйны ўжытак, але шмат з гэтых форм засталіся па-за афіцыйнага ўжытку, але толькі ў гэтым годзе увялі новую рэформу, якая вяртае вельмі шмат рысаў гэта старога варыянта. Але цікава, што большасць маладых новых украінамоўных ставіліся даволі скептычна да гэтай рэформы, паколькі яны ўжо прывыклі да украінскай мовы, на якой большасць з іх вучыліся ў школе. А што да новых беларускамоўных, то тут справа ў тым, паколькі беларускае школьніцтва настолькі слабое, што многія не атрымліваюць тыя веды, якія патрэбныя для актыўнага карыстання мовай. Таму, калі малады чалавек вырашае перайсці на беларускую мову, то вельмі часта здараецца, што пачынае шукаць у інтэрнэце матэрыялы пра Тарашкевіцу, можа чытае там Радіё Свабода і так далей, і пачынае арыентавацца менавіта на гэты варыянт. Гэта было прыкметна 6 гадоў назад, а вось можа крыху слабейшы цяпер ужо, слабейшая гэтая тэндэнцыя, я б сказаў, у Беларусі. Але я збіраюся правесці яшчэ маштабнае анкетаванне, каб даведацца больш пра стаўленне да розных там варыянтаў, і тады ўжо будзе легче прасачыць, як у штодзённым карыстанні гэтыя маладыя людзі, якія варыянты часцей ужываюць у штодзённым карыстанні, ці, прынамсі, лічаць правільнымі. Я зараз праводжу фокус-групы, значыць, гэта такія дыскусіі, звычайна
6-8 чоловік. Ось, і я даю спис питань для обміркування. Ну і у ході дискусії ось возникають і інші цікаві питання. Наприклад, які питання? Ну, є такі питання, наприклад, чи сутикалися ви, як білоруськомовний чоловік, дискримінацію у щоденному житті у Республіці Білорусь? Ось, як ставилися ваші батьки, сябри, інші люди до вашого переходу на білоруську мову? Ну, ось такі питання. Ну, є і інші питання. Для вас, що значить бути білоруськомовним чоловіком, наприклад? Ось, ну, такі доволі огульні питання. Так что, ну и на подставе, то есть я записываю эти групповые интервью, дискуссии, и на подставе этих материалов я распрацовываю, удосконаляю анкету для масштабного опитання, значить, у різних городах Білорусі. Ось. І, значить, на підставі цих, ну, на підставі дадених з цих анкетів, тоді вже можна буде зробити і кількісні які аналізи, ось які там кореляції. Ось. У ідеалі я би хотів, щоб з кожного городу було, ну, для анкетування, для опитання, з кожного городу було прикладно від 50 до 75 чоловік. Звісно, у соціології це доволі маленька виборка, але у соціолінгвістиці це звичайна річ, можна сказати. Бо тут, коли гутарка йде ще про мовні різні перемінні, то ось, коли виборка ще більше, то становиться складніше зробити аналіз. Я маю гіпотезу, що ті молоді білоруськомовні, які найбільш активно удільничають у різних там білоруськомовних мероприємствах, ось, у різного кшталту, значить, їхня мова буде найбільш, ну, відштовхуватися від русської мови. Ось. Ну, я ще у 2005 році проводив вельми маленький експеримент про електронну пошту. Ось. І тоді вже було вельми цікава кореляція, ну, вельми маленька виборка, тільки 18 чоловік. Але, так що ось це. І ще такий момент. Мене цікавить, як впливає державна мовна політика на, ну, на ставлення до варіантів у літературної мови і в Україні, і у Білорусі. Так що, ну, значить, тут вельми шмат паралелів. Я стараюся висвітлити, наколькі є огульні моменти, наколькі вони розходяться. А ось в Україні мене особливо цікавить менавіта, ну, такі городи, які найбільш подобні по мовній ситуації до білоруських городів. Значить, Харків, Дніпро і Одеса. Там якраз ось можна увесь день ходити по вулиці і не чути ані одного слова по-українську. Ось тому я і розглядаю і опит Ірландії так само. Ну, правда, там
крыху іншая ситуація, паколькі мовы настолькі розныя, так, ірландская і ангельская, так. Так, ну і, канешне, у Ірландыі ўжо выпрацаваўся свой варыянт ангельскай мовы, значыць, ірландец не будзе намагацца гаварыць як брытанец. Значыць, так што для іх, можа, гэта ўжо задавальняе патрэбнасць у моўнай ідэнтычнасці. Ну і, канешне, ірландская мова – гэта, ну, для розных там святаў, у розных там сімвалічных сітуацыях. Ну, гэта вельмі нагадвае сітуацыю ў Беларусі, асабліва ў гарадах. Так што, але цікава, што і ў Ірландыі ёсць маладыя людзі, гарадскія, якія, можа, у якіх толькі бабулі, дзядулі гаварылі па-ірландску, а можа, нават яны не гаварылі па-ірландску, але дзякуючы сістэме адукацыі, бо пачалі ствараць такія школы з пагружэннем, вывучэннем. Значыць, амаль усе прадметы выкладаюцца на ірландскай мове. І вось гэтыя маладыя людзі часам між сабой размаўляюць па-ірландску і ствараюцца такія суполкі у Дабліну, у іншых гарадах. Так што, але у Ірландыі ёсць такая праблема, якой няма ў Беларусі, у тым, што вельмі часта крытыкуюць новых ірландскамоўных за тое, што ў іх мова неаўтэнтычная, штучная. Хаця, часам гучыць такая крытыка новых беларускамоўных таксама, але не так часта, як у выпадку новых ірландскамоўных. І вельмі часта тыя, што за статус-кво ў Беларусі, так, кажуць, глядзіце, там США, Аўстралія размаўляюць па-ангельску, но гэта не англічане, так? Але, тут такая спецыфіка, бо у амерыканцаў, у канадцаў, ува ўсіх англамоўных народаў ёсць свой варыянт ангельскай мовы, кадыфікаваны варыянт, значыць, у слоўніках, там іншае слоўніцтва. А тут у Беларусі, рускамоўныя беларусы, мне здаецца, неяк баяцца адрознівацца ад расейцаў, так, у моўным плане. Часам сустракаюцца, можна сказаць, што фактычна існуюць элементы беларускай і рускай мовы, так? Шуфлядка, там розныя там словы, часцей гавораць язык, часы, замест язык, часы. Такія даволі дробныя розніцы. І, канешне, я не думаю, што у школах на занятках рускай мовы кажуць дзецям, што трэба сказаць язык, часы, так? Я не думаю. У амерыканцаў няма амерыканскай мовы. У нас ёсць проста амерыканская, ангельская. А ў Беларусі, акрамя беларускай, рускай мовы, ёсць беларуская мова. І гэта, лагічна, каб беларусы гаварылі па-беларуску. Тым больш, што, прынамсі, у гэтай частцы Еўропы гэта норма, каб у кожнай краіне панавала свая асобная мова. Проста так гістарычна склалася. Беларусь можа стаць выключэннем, але ці будуць успрымаць суседзі Беларусь як
паўнавартасную краіну, ну, асабліва, скажам, Расія, ці будзе, ну, якраз мне здаецца, што панаванне рускай мовы ў Беларусі для расейцаў гэта галоўны аргумент, што гэта руская зямля. Вось. І трэба вярнуць Беларусь. Так што, ну, вось, проста такія геапалітычныя моманты, конечно, гуляюць роль, мне здаецца. Ну, калі памірае мова, памірае цэлы сусвет, можна сказаць. Это, ну, і гэта пачалі разумець і ў нас, у Амерыцы, дзе, ну, часам называюць Злучаныя Штаты могілкамі моў, паколькі, ну, па-першае, паміраюць мовы карэнных жыхароў, ну, індзейцаў, так? І паміраюць мовы імігрантаў. Хаця, ну, да пачатку 20-го стагоддзя у некаторых выпадках даволі добра захоўваліся розныя мовы еўрапейскія, асабліва у сельскіх мясцінах. Напрыклад, я раней выкладаў у Тэхасе, і там ёсць вельмі цікавыя вёскі, дзе дагэтуль найстарэйшае пакаленне размаўляе на розных славянскіх мовах. Напрыклад, на польскай мове ёсць такая вёска Панна Мар'я, это недалёка ад Сан-Антоніа. Ось. І там найстарэйшае пакаленне размаўляе, ну, па-сілезску. Насамрэч, яны ідэнтыфіцыруюць сябе як сілезцы. Ось. Шлонзакі. Ось. Ёсць яшчэ даволі шмат чэшскіх вёсак. Ну, это нашчадкі тых, які эмігравалі ў Тэхас у сярэдзіне 19 стагоддзя. Ось. І, значыць, цяпер там толькі найстарэйшыя гавораць па-чэшску. І таксама было шмат нямецкіх вёсак у цэнтральнай частцы Тэхаса. Адукацыі не было, адпаведна? Так, у іх, так, ну, у немцаў, напрыклад, і у палякаў таксама, у чэхаў, але ўсё, ну, пачаўся заняпад у 20-е гады, калі ахопліла краіну хваля ксенафобіі. Вось. Хаця гэтыя людзі жылі яшчэ з сярэдзіны 19 стагоддзя ў Амерыцы. Нарадзіліся там. Ну, карацей, менавіта тады пачалі зачыняць нямецкія школы. Была вельмі добрая сістэма нямецкамоўнай адукацыі. Пачалі зачыняць і нарвежскія школы, шведскія, розныя. Ну, і якраз у 20-е гады у чымсьці можна сказаць, што тады грамадскія настроі былі крыху падобныя да настроі у цяперашняй Амерыцы пры Трампе. Так што, на жаль, вось такі вынік. А што цяпер Трамп? Што ён? Ну, ён... Ксенафоб? Так, ксенафоб. Якраз цікава, што надоечы ён заявіў, што некаторыя кангрэсвумены не белыя павінны вярнуцца ў краіны, адкуль яны прыехалі. Вось. А 3 з іх нарадзіліся ў Штатах. Адна прыехала з Судана, ну, але атрымала грамадзянства. Ось. Так што вось, ну, такія заявы
прэзідэнта, гэта проста мяне я ў шоку. Няма слоў проста, калі такое чую ад прэзідэнта ЗША. Ну так, я, будучы аспірантам, я пачаў цікавіцца гісторыяй кнігадрукавання ў славян і даведаўся пра Скарыну, пра ягоную Біблію, і проста быў уражаны гэтай з'явай. І увогуле, што ў вялікім княстве літоўскім, як высвятляецца, старабеларуская мова была афіцыйнай. Пра гэта не казалі нам у курсах па славянскай лінгвістыцы. Так што ўсё пачалося з гісторыі беларускай мовы, а потым ужо, як я ўжо расказваў, паколькі пачалі гэтыя працэсы у канцы 80-х у савецкай Беларусі, адраджэння, я чытаў у прэсе пра розныя там мітинги і так далей. Так што такім чынам я зацікавіўся сучаснай сітуацыяй. Маім настаўнікам быў стары эмігрант з Магілёўшчыны, Палікарп Манькоў. І ён калісьці працаваў ва універсітэцкай бібліятэцы ў індыянскім універсітэце, дзе я вучыўся ў аспірантуры. Я даведаўся пра яго і вырашыў звярнуцца да яго наконт магчымасці індывідуальных заняткаў па беларускай мове. Ён ахвотна згадзіўся і ўсё пачалося з гэтага. А з класікаў, канешне, Купала, Богданович. А з сучасных вельмі падабаецца Бахарэвіч, Мартысевіч, шмат іншых. Так што я з вялікім задавальненнем чытаю сучасную беларускую мову, беларускую літаратуру. Дзякую вам вялікі за размову і поспехаў вам у вашай працы. Спадзяёмся, што прыедзеце з прэзентацыяй і тады яшчэ будзе нагода пра гэта. Я таксама спадзяюся. Дзякую.